Доброго ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі шмат цікавага і карыснага. Хлопчыкі, вы любіце снег? Яшчэ пытайся, хто ж яго не любіць? Адкрыю сакрэт. Я хачу, каб зіма падоўжылася. Хочаш трошки больш пакатацца на лыжах і санках? І на каньках, і зляпіць яшчэ некалькі вясёлых снегавічкоў. Сябры, а вы любіце снег? Ад снегу узнімаецца настрой. А як вы лічыце, хто з жывёльнага свету любіць зіму? Вядома, усе, хто жыве бліжэй да паўночнага полюса. Белыя мішкі і марскія коцікі. Бялькі нават шубкі носяць снежнага колеру. Гэта зразумела. Хочаце здзіўляцца? Вядома, яшчэ пытайся. Я магу расказаць, хто яшчэ вельмі радуецца вялікім гурбам снегу. Давай, здзіўляй нас. Хто ж яшчэ любіць снег? Матылькі. Лесік, ты нічога не блытаеш. Матылькі любяць сонейка і кветкі. І мне здавалася, што яны нават летняга ветрыку баяцца. Вядома, некаторыя баяцца. А ёсць матылькі, якія чакаюць надыходу зімы і вельмі радуюцца, калі з'яўляюцца высокія сумёты. Ніколі я не бачыла, каб матылькі пераскоквалі з адной гурбы снегу на другую. А можа, яны пералятаюць са сняжынкі на сняжынку? Не, калі матылькі будуць лятаць разам са сняжынкамі, яны могуць адмарозіць свае крыльцы. Лесік, я цябе не разумею. Тое ты гаворыш, што матылькі любяць снег. А цяпер, што яны могуць адмарозіць крыльцы. Справа ў тым, што снег быццам мяккая коўдра. Чым ён таўсцей, тым пад ім цяплей. Ты хочаш сказаць, што матылькі зімой сядзяць пад снегам? Менавіта так. Некаторыя лічаць, што пад цёплай снежнай коўдрай можна цудоўна адпачнуць і кладуцца ў спячку. Але, напэўна, так робяць не ўсе матылькі. Трапна ты гэта прыкмеціў. Хтосьці спіць, а некаторыя матылькі цудоўна бавяць час пад снегам. Там і цёпла, і вільготна. Быццам лета ў тропіках. А яшчэ вельмі радыя снегу маленькія мышкі-палёўкі. Чаго ім радавацца, калі палёўкі ядуць зерне? А якое зерне зімой? Мышы-палёўкі любяць і зерне, і карэнне раслін. Усё гэта ім можна адшукаць пад снегам. Ім таксама цёпла і утульна пад сумётамі. Мышы не сядзяць на адным месцы, а ўвесь час рухаюцца ў пошуках ежы. Пад тоўшчай снегу гэта не так проста зрабіць. Але яны стараюцца. У снежным сумёце яны ствараюць доўгія тунэлі і спецыяльныя пакойчыкі, у якіх сустракаюцца і частуюцца разам. А можа, яны там і мультфільмы разам глядзяць? А чаму не? Трэба запытацца ў іх пры сустрэчы. Цікава, яны любяць летнія ці зімовыя мультфільмы? Скажу адно. Самыя цікавыя мультфільмы паказваюць у добраранку. Прычым і летнія, і зімовыя. Прапаную зараз цікавы мультфільм і паглядзець. Потап, а ты паспеў паснедаць? Вядома, я добра падсілкаваўся, і таму зараз у цудоўным настроі. І сіл у мяне дастаткова, магу гаварыць бясконца. А чым ты пачаставаўся зранку? Кашай. Каша вельмі карысная ранішняя ежа. Я вось таксама люблю з'есці кашу на снеданне, але і на вячэру ад кашы не адмоўлюся. Пра цябе, Лесік, я ўсё ведаю. Ты і 2 талеркі кашы можаш злопаць і дабаўкі папрасіць. Таму што я люблю ўсё смачнае і карыснае. І я таксама. Мяне не трэба ўгаворваць з'есці лыжачку за маму, лыжачку за бабулю. А хто якую кашу любіць? Мне падабаецца грэцкая каша ці рыс. А мне ўсянка. І рыс таксама. О, і мне падабаецца рыс. У мяне заўсёды чыстая талерачка застаецца. Ні кропелькі не пакідаю. А вы ведаеце, што рыс – расліна з гісторыяй? Раскажаш падрабязней? З задавальненнем. Лесік, расказвай хутчэй, таму што мне ўжо захацелася з'есці некалькі лыжачак рысавай кашы. Добра, спачатку адкажыце,
Хто з вас ведає китайську мову? Я пакуль што не. Я по-китайски умею вітаться. Ніхау. По-китайску слово «снеданне», «обед» и «вячера» докладно перакладаюцца як рыс раніцай, рыс удзень, рыс увечары. Я ведала, што на ўсходзе рыс вельмі папулярны, але каб настолькі? Ва ўсходніх краінах столькі страў з рысу прыдумана. Прычым некаторыя народы ядуць яго відэльцамі, некаторыя бамбукавымі палачкамі, а некаторыя проста рукамі. Такія традыцыі. А мне ўсё смачна падабаецца есці вялікімі лыжкамі. У Китаі пры сустрэчы адзін у аднаго адразу пытаюцца: «Ты ўжо паеў рыс?» Думаю, што адказ заўсёды гучыць аднолькава. Так. А ў Японіі Міністэрства фінансаў называюць акурасё. Прыгожае слова. Дакладна можна перакласці як сховішча рысу. Гэта значыць, што рыс вялікая каштоўнасць. А яшчэ японскія фермеры невялікага гарадка Иканадате прыдумалі новы від мастацтва. Няўжо неяк звязана з рысам? Яшчэ як! Фермеры ствараюць гіганцкія карціны з рысавых парасткаў. Яны фарбуюць іх у розныя колеры? Зусім не! Проста фермеры сеюць рыс розных гатункаў, а гатункі адрозніваюцца па колеры. Парастак рысу можа быць і зялёны, і фіялетавы, і жоўты. І як разгледзець такую карціну на вялікім полі? Тут дапамагаюць лятальныя апараты. Можна праляцець на верталёце над полем, палюбавацца і зрабіць прыгожыя фотаздымкі. А з касмічнага карабля можна такую рысавую карціну ўбачыць? Вядома. А вось дзеля таго, каб паглядзець працяг нашага мультфільма, не трэба нікуды ляцець. Дастаткова уладкавацца на звычайных канапах і ў крэслах. І давайце глядзець. Хочу запросить вас на концерт. Ой, Лесік, не мог раней папярэдзіць. Мне ж трэба падрыхтаваць прыгожую сукенку, прыдумаць сабе прычоску, падабраць туфлі. Усё, што ты пералічыла, табе зусім не спатрэбіцца. Што ты, Лесік? На канцэрт і ў тэатр я заўсёды апранаюся па-святочнаму. Думаю, што так усе робяць. Гэта ж правіла ветлівасці. Цудоўна, што вы памятаеце, як да візіту ў тэатр і на канцэрт трэба падрыхтавацца. Але зараз я запрашаю ўсіх на не зусім звычайнае музычнае мерапрыемства. Слухачам лепш апрануцца цяплей, нацягнуць тоўстыя рукавіцы і шапкі. Цікавая прапанова. Паляцелі слухаць музыку. Барос, шчыплі шчокі і нос. Я запрасіў вас на фестываль лядовых музычных інструментаў, які праходзіць кожны год у Нарвегіі. Інструменты выразаны са звычайнага лёду? А з якога яшчэ? У гэтай паўночнай краіне яго шмат. Тут трэба не толькі паўтарыць форму інструментаў з лёду, але і надаць ім гучанне. Правільна, справа гэта няпростая. Вядома, гучаць інструменты не зусім так, як са сцэны філармоніі, але таксама цудоўна. Быццам канцэрт каля замку самой снежнай каралевы. Тут і сцэна ўпрыгожана лядовымі ўзорамі. Сапраўды, слухачам даводзіцца хутаць свае насы, каб яны не ператварыліся ў ледзяшы. Але за гады фестывалю ні адзін слухач не пайшоў дадому, не даслухаўшы канцэрт да канца. Магія музыкі. І яшчэ чараўніцтва лёду. Ад сонечных промняў такія інструменты пачынаюць таяць нават падчас канцэрта. А яшчэ ад гарачых апладысментаў. Таму кожны год музыканты ствараюць новы музычны ансамбль і робяць новыя лядовыя інструменты. Лесік, дякую, але я трошки пачынаю мерзнуць ад лядовай музыкі. Тады прапаную вярнуцца ў цёплыя пакойчыкі і настроіцца на мультфільм.
Надійшов час розвітуватися. Цудовного усім дня! І нових відкриттів. І давайте домовимося про нашу наступну зустрічу. Янат будеться, як завсёди, зранку. У нашим доброранку! Ха-ха! Не проспите!